У 7 А класе змяняецца заканадаўчы орган. Як дзяўчыны 23 лютага хлопцаў віншавалі. Змена заканадаўчага органа. У 7 А класе змяняецца заканадаўчы орган. Цяпер гэта з'езд класных прадстаўнікоў. Цяпер ён будзе выканаць функцыі класнага савета 7 А класа. Першы з'езд адбудзецца 29 лютага. 23 февраля девочки поздравляли мальчиков с этим праздником в кабинете номер 310. Это мероприятие организовал весь коллектив наших девочек. На мероприятии можно было услышать знакомые патриотические песни, также увидеть видео поздравления. Также подобное мы ждем на 8 марта. Девочки классных